Спектакль «Дадому наўпрост 10 гадзін язды» беларускай рэжысёркі Жэні Давідзенкі – гэта гісторыя трох жанчын, якія выпадкова сустрэліся на пляжы ў Гданьску і высветлілі, што яны ўсе беларускі. Ідэю пастаноўкі прапанавалі каляжанкі Жэні. Дзяўчаты і акторкі выйгралі грант ад інстытута тэатральнага і запрасілі мяне як рэжысёрку адразу. І у Іры адразу был помысл, што, каб гісторыя апавядала о трох дзяўчынах-імігрантках. У меня есть праблема з гэтай тэматыкай, тому што я не люблю купацца ў траўмах і неяк цыркулировать боль и так далей. Люблю просто адрубаць гэта, ісці неяк наперад. Мяне адрознівае ад некаторых людзей тое, што я праўда адчуваю, што эміграцыя гэта якраз такі такое аднуленне і старт, як пазітыўны, так і негатыўны, і што ў любой складанай сітуацыі дапамагае плячо. У кожнай з трох гераінь свая прычына для эміграцыі. Марына – культурная менеджерка, у якой рушыцца кар'ера. Соня – вандроўніца. Яе блізкі чалавек апынуўся па палітычных прычынах у турме. А трэцяя гераіня, якую грае сама Жэня, расказвае яе ўласную гісторыю. Яна заснаваная на сямейным канфлікце праз розныя светапогляды. Маці пагражала здаць рэжысёрку міліцыі. Гей, з тобой все в порядке, потребна дапамога. Спрячься, куда ты? Да человека подстрелили, ты что не бачишь? Моя роля цалкам пабудавана на дакументах, в сэнсе выкарыстоўваюцца сапраўдныя перапіскі, все, якія былі адносна мяне, з матуляй і з маім былым хлопцам, калі там сітуацыя з пачаткам вайны. Ён адрэагаваў добра, дарэчы, матуля нет, а мой былы хлапак сказаў: класна наша перапіска на экране, я здзівіўся, але клёва. Вырашыла все ж таки прыадкрыць заслону свайго жыцця, тому што калі ўжо лайно здараецца, то можна ім таксама інспіравацца і выкарыстоўваць тады таксама на добрыя нейкія мэты, тому што ведаю, што аповедь розных гісторый, асабліва калі яны паўтараюцца, да людзям іншым надзею, веру і сілы таксама, што яны не адні. І вось это быў асноўны нейкі мой матыў, і мне было вельмі важна неяк перадаць надзею. І што неважна, хто гэта будзе глядзець, беларусы, украінцы, палякі, амерыканцы і так далей, такую даць думку, што мы все есть адзін у аднаго, і мы можам палепшыць наша жыццё і гэты свет, калі мы будзем ведаць, што ёсць людзі побач, якія хацяць лепшага жыцця і хацяць проста быць шчаслівымі і быць побач, чуць адзін аднаго, адна адну. Где? Что? Где? Вось кукуруза. Ага. Тры гераіні, якіх аб'ядноўвае адлегласць дадому, разам шпацыруюць праз вуліцы Мінска з дапамогай онлайн-карты і дзеляцца сваімі ўспамінамі. Я могу сказаць так, што гэтая сцэна, увогуле ідэя, нарадзілася, калі я ў кагосьці ў сторыс пабачыла фотаздымак Менска, і я тады жыла з сваёй сяброўкай, я кажу: о, ты памятаеш гэту вуліцу, по-моему, Францішка Богушевіча? Я кажу: Менску есть вуліца Францішка, там нейкі гандлёвы цэнтр. І мы з маёй сяброўкай вырашылі знайсці, проста ўзгадаць, дзе гэта знаходзіцца. І мы заадно пачалі гэты шпацыр. І мне, напрыклад, потым польскія сябры скідвалі, напрыклад, дамы кукурузы в Польшчы. Я такая: вау, гэта ёсць тут таксама. Для мяне, калі шчыра, я так не люблю гэтага казаць, але я ніколі асабліва не любіла Менск. І для мяне так было, я мела такія кантраверсійныя стасункі з горадам. І таму для мяне, хутчэй, я так заўсёды... Моя сяброўка, калі жыла в Менску, пастаянна здымала, напрыклад, як яна в маршруткі ездзе там па Зелёнаму лугу, напрыклад. І я хутчэй заўсёды на гэта гляджу, такая: я штосьці адчую, так, нет, окей. А зараз? Нет. І это таксама вот пра нейкае такое рознае, у кожнага свае, і напэўна гэта мне і хацелася перадаць, што хтосьці проста пачынае плакаць, а я не магу знайсці, вось мне патрэбна толькі дрэва, але яго няма. Это так: окей, ёсць гэты шчыт, ідзі в армію. Вот это мой дом.
Прэм'ера спектакля адбылася ў снежні 2023 года. З таго часу яго паказалі ў Сопаце, Варшаве, Берліне, а таксама падчас форума «Касцюшкі» ў Гданьску. Па водгуках гледачоў спектакль успрымаецца даволі актуальным. Тыя людзі, якія са мной потым размаўлялі, вельмі класныя думкі казалі, таму што ў кагосьці быў вопыт эміграцыі, і таму што палякі таксама вельмі часта эмігруюць і, напрыклад, вяртаюцца, і ім было вельмі цікава пра гэта ўзгадаць. Была вельмі класная думка ад майго знаёмага в Гданьске, які проста нарадзіўся в раёне Вжэшча, это такая старая дзельніца Гданьска. І вот он, як нарадзіўся, там і жыве, і ён проста падышоў да мяне з такімі вачыма, такой: я ніколі не думаў нават пра тое, як людзі пераязджаюць з кватэры на кватэру. І я так: вау, гэта класна. Хтосьці, праўда, мне казаў пра тое, што падумаў пра тое, што трэба патэлефанаваць бацькам альбо сябрам, альбо што шчаслівая асоба, што маюць там сяброў, сям'ю і гэтак далей. Гэта вельмі, вельмі прыемна. Камусьці было гэта як энцыклапедыю пра эміграцыю прачытаць. Гэта таксама прыемна. Камусьці, вот я ведаю, там пару асоб проста не адгукаецца. Это таксама нармальна. Таму што гэта тэатр, як і любое штосьці, камусьці ідзе, камусьці не ідзе. Вось, але больш чула нейкіх прыемных, нейкіх словаў, і што гэта взрушаёнца, і гэта таксама каштоўна, што проста гісторыя ідзе далей, і ў мяне ёсць яшчэ макра-гісторыя, што, напрыклад, людзі чуюць, што ў мяне был цудоўны дзядуля, і мне таксама вельмі важна, што вот прыходзіць Заля, яны ведаюць, што у меня был класны дзядуля, я такая: все, у меня макроцель сбыта, і это для мяне таксама мае сэнс. Пра свой ад'езд з Беларусі ў 2022 годзе Жэня Давідзенка не шкадуе. Я адчуваю в эміграцыі нейкі такі велізарны рост, свой асабісты, будь то навучанне моваў, вхождение в культуру, як і проста нейкае адчуванне сабе. І не шкадую ні аб чым, калі шчыра. Можа быць, было б лепей пачаць гэта трошкі раней, але это таксама як ёсць, так ёсць. Так што так, я вельмі шчасліва жыць у Гданьску і ведаць людзей, якіх я дазналася і якіх я яшчэ даведаюся. Цудоўны шлях. Рэжысёрка кажа, што ў сваім спектаклі яна хацела перадаць веру ў людзей і ў падтрымку адно аднаго.